Шэры, чорны, паласаты, усе каты, браты. Колам тыну свет каціны, поўны дзіўнаты, поўны дзіўнаты. Прыгоды кота Філімона. Гарох з капустай. Тут гарох, тут капуста, тут морква. Ці не так? Тут морква? Эй, пачну спачатку. Тут гарох, тут капуста. Ты глянь, гарох з капустай мяшае. Пшик. А кыш, кыш. Не можаце пачакаць, пакуль вырасце. Дзед, зачыні гэтых бандытаў галубятні, бо ад градак нічога не застанецца. Усе такія нецярплівыя. Тут гарох, тут капуста, тут морква. Что такое, Филимон? Пожар? Ніякі не пажар. Баба палівае пасеянае. Не разумею. Усё проста. Пасеянае і палітае праз пэўны час вырастае. Вялікае, вялікае. Не дадуць паспаць, смаркачы. Хто гэта зрабіў? Ой, што цяпер будзе? Гэта мусі зайцы. Тут пудзіла не дапаможа. Патрэбны добры сабака. Ну, добра, добра. Пакажы, на што ты здатны. З радасцю папільную градкі. Дзед не ведае, што я тут костку пасадзіў. Калі ж яна вырасце? Трэба крыху пачакаць. Праз месяц, другі, пабачыш. Нешта надта працавіты гэты шчанюк. Ой, урадзіла сёлета, дык урадзіла. Цяпер можна гароху голубам насыпаць, зерня курам. А дзеду згатаваць гарох з капустай. А нам што? Дзе мае косткі? Не выраслі. Відаць, косткі не растуць. Але не журыся. Глядзі, які гушчар! Можна ў гэтай капусце пагуляцца ў хованкі. Ты вода! Ку-ку! Нашто мне гэтая мітусня гарохавая ў капусце? Добра сон і поўная міска найлепшыя.